Мне ўсцішна. А мне ўсцішна. Мне ўсцішна, што вы хворыя не мной. Мне ўсцішна, што вы хворыя не мной. Мне ўсцішна, што я хворая не вамі. І вось зраўнаважана зямной не зрушыцца пад нашымі нагамі. Мне ўсцішна, што не сорамна ні гневом обдымать яе другую, што вы мне не прарочыце ў агні пякельным быць, бо я не вас цалую. Я ўдзячная вам сэрцам за тое, што не ведаючы самі вы любіце мяне за мой спакой, за нашы вечарами, запомню, што не ў нас над галавой, за тое, што не бачыліся днямі, што ўсё ж, на жаль, вы хворыя не мной, што ўсё ж, на жаль, я хворая не вамі. І вось зраўнаважана зямной не зрушыцца пад нашымі нагамі. Красавік месяц прыйшоў, гаварыў каляндар менш паловы лісту, змянілася нешта ў прыродзе, а лютым
мужчина і жанчина, один одно з'їдаючи вачима, но все шукаючи свої причини. Я не губляю розум щиро. Коли була одна одразу, коли ви з самого початку були разом. Іншая справа зараз застаться верною сказом. Я досила привітання, обмен скусать меня, шукаю розвітання. І не шукаю месца, каб сустрэцца. Жыццё не з гэтым сэнсам, жыццё не з гэтым зместам. Я табе не растлумачыць, каму ўсе песні ты заспяшаешся адзначыць, што ў свеце надта жэсце. Ёсць людзі, а ёсць чэрці. Калі было ўсё магчыма, калі мы з вамі не проста як мужчына і жанчына, адзін адно з'ядаючы вачыма, но ўсё шукаючы свае прычыны. Я не губляю розум